прамежны час мы выпраўляемся ў падарожжа. Мае вам з гэтай нагоды вітанне. Як заўжды, наша місія ранейшая адшукаць ацалелыя ці адноўленыя абрады натуральна з летняга цыклу, каб іх убачыла як мага больш людзей. Сёння наш накірунак на Любаньшчыну. Далучайцеся. Добрый день, поважаныя суседзі. Я вельмі рада вас бачыць і рада з вами быць з вами з усімі. Петрова ножка малюсенька, Петрова ножка малюсенька. Ляжыць Марыя у хаце, ляжыць Марыя у хаце, каб яна легла лягоўкаю, каб яна легла лягоўкаю, каб яна легла лягоўкаю, каб яе цяглі вяроўкаю. Называется Шипиловича. Я збіраюся даведацца, якія факты захаваліся з яе гісторыі і пазнаёміцца з фальклорнаю спадчынаю. Спадзяюся, вы з намі. Добрый вечер добрым людям! Добрый вечер и вам, народе! Добрый вечер, суседи юрковцы! Добрый вечер и вам, шипиловцы! Поздоров, Божа, народ и всю громаду! Дай Божа добра Петра згуляці і ў здароўі жніво пачаці. У добрый час пачынайма свята! На моры вутра купалася, на моры вутра купалася, на бережочку сушилася, на бережочку сушилася. Мы ўжо ў мінскай студыі, бо самі разумееце, абрад мы занатавалі крыху загадзя. А сёння будзем назіраць, як гэта было, і ствараць сучаснае аздабленне для пятроўскай песні. За гэта сёння бяруцца наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Таня Коршук. Давайте знаёміцца. Таня Коршук скончыла інстытут сучасных ведаў па спецыяльнасці эстрадны вакал. У 2006-м распачала ствараць уласны рэпертуар супольна з кампазітарам Леанідам Шырыным. Брала ўдзел у міжнародных фестывалях «Чорная ружа» ў Расіі, «Руская душа» ў Германіі, «Юрмала шансон» у Латвіі. У студзені 2014-го стала пераможцам нацыянальнага фэсту «Чорная ружа» ў Беларусі. Працуе над сольным альбомам «Самае галоўнае», у які ўвойдуць песні Леаніда Вайтовіча, Леаніда Шырына, Олега Баянова. І зыдзі з неба, у табе патрэба. Памажы Пятровіцу згуляці і кастра раскладаці. А ў гародзе гарновіца, стрэлася хлопцам Пятровіца. Не так жа хлопцам, як дзевачкам. Дзевачкі гурды не нарвалі, хлопчыкі Пятра не даждалі. Петров, Петрачына, у чым твоя прычына? У кароткай начы. Петров, Петрачына, толькі сонейка ўзайшло, а ўжо ўсходзіць. Петрова ножка маленька. Агонь гарыць пылае, зямелька замоў вымаўляе. 12 разоў на 12 канцоў
слово доброе сказать. Боже высокий, Господь великий, изыди з неба, Тебе потреба. Боже высокий, Господь великий, изыди з неба, Тебе потреба. Боже высокий, Господь великий, изыди з неба, Тебе потреба. Петрок Петрачина приспарыў пшаніцы, каб з постаці па 7 вазоў, а з 2 у 7 разоў. Петрок Петрачина приспары у бульбе, каб з кожнага карча па кашалю, а з кожнай баразны да па вазу. Ходили девки по болоту, ходили девки по болоту. Робили лихо не работу, робили лихо не работу. Зловили рака на болоте, зловили рака на болоте. Давайте, девки, говорите, давайте, девки, говорите. Як на мараках поделите, як на мараках поделите. А тому-сяму покрошаться, а тому-сяму покрошаться. Одному Витю сиротинку, одному Витю сиротин. А тому-сяму папанеты, а тому-сяму папанеты. Одному Витю девчинашу, одному Витю девчинашу. Першыя ўспаміны пра фальварак Шыпілавіча сустракаюцца ў пісьмовых дакументах пад 16 стагоддзем. Там сведчыцца пра падзел спадчынных уладанняў князя слуцкага Алелькі паміж ягонымі сынамі Георгіем, Сімеонам і Аляксандрам. Узгадваецца і фальварак Шыпілавіча з 9 дамамі, які належаў слуцкаму свята-траецкаму манастыру. Манастыр гэты, дарэчы, адзін з самых старажытных на Беларусі. Заснаваны быў у 13 стагоддзі і існаваў да 1870 года. У 1569 архімандрыт манастыра загадваў: у Шыпілавічах і Рэдкавічах засеяць землі фальварка Шыпілавічы, карміць жывёлу, з кожнай каровы сабраць па фасцы масла і сыру і даставіць у манастыр да Вялікадня. Ой, Володя, родай по-синему, ой, люли, люли, дай по-синему. Селезень плывет, уточку вязет, ой, люли, люли, уточку вязет. Удошел ему сильно просится, ой, люли, люли, сильно просится. Отпусти меня, где ты взял меня, ой, люли, люли, где ты взял меня. А я взял тебе сироту-доча, ой, люли, люли, сироту-доча. Отпущу тебе сироту-доча, ой, люли, люли, сироту-доча.
Спачаўся ў Шыпілавічах Пятрок. Дарэчы, іначай абрад называлі Пятро, Пятроў дзень, Пятро Павел. Гэта старадаўняе земляробчае свята і ўяўляла оно сабой, уласна кажучы, завяршэнне купальня. У народзе кажуць, што зязюля куе ад Магдалены да Пятра ці купалы, калі і завершваюцца гулянні моладзі. У нас жа ўсё толькі распачынаецца, у тым ліку і работа па трансфармацыі народнай песні. Таму крыху паназіраем за Артёмом Кондратюком и Таней Коршук. Таня, по балансу как тебе, удобно? Наверное, музыки еще больше мне. Вот хочется еще. Прям окунуться в нее хочется. И посмотри, чтобы фанера тебя не перегружала. Немножко громче, но мне так и надо, наверное. Стоп, стоп. Танюш, без подъездов. Ровненько, ноты. Давай, наверное, может, сначала не ла-ла-ла и ла-ла-ла или ла-ла-ла. Все, давай еще, поехали. Ой, разгон, разгон, Петров день, разогнал девочек с булочки, подавал серпочки у ручки. Заходят девочки гулящие, идите в поле житейку жать, а в поле житая роненька, да будет жать вам веселенько, да будете там ты кветки рвать, да будете дай вяночки вить. Яшчэ Любаньшчына – радзіма Паўла Шпілеўскага, вядомага этнографа ды краязнаўцы. Бацька Паўла Шпілеўскага, праваслаўны святар, быў накіраваны ў 1819 годзе ў тутэйшую Шыпілавіцкую царкву. Сям'я, у якой было 5 дзяцей, якіх даглядала мясцовая сялянка Агата Касьмінава, пражыла ў Шыпілавічах 6 гадоў. Сваю няньку Павел Шпілеўскі з любасцю ўзгадвае ў падарожжы па Палесе і беларускім краі, як выдатную апавядальніцу і казачніцу. Шпілеўскі, выгадаваны ў гэтых краях, прысвяціў пазней роднай мове багата навуковых працаў. У часы Шпілеўскіх тут дзейнічала царква, дзе святарыў бацька. Цяпер на царкавішчы ўсталяваны вялікі паклонны крыж. Да сидели хлопцы у болотце, да сидели хлопцы у болотце, да зловили жабку на колодце, да зловили жабку на колодце, да зловили жабку, я облупили. Да зловили жабку, я облупили, да пошили шапку, износили, да пошили шапку, износили. Один каже жабка, другий каже шапка. Петрок рыбалов, юшки наварил, сам каштовал и нам нагадал. Частуйтеся, пока еще спинка не гнулась низко колосошку, и спинки наши не болели. Девчата и хлопцы хай идут, прыгают через вогнище и кумятся. А мы, женщинки, хотимте юшку варить и Петрака отмечать будем. Вяртаю вас у Мінск і яшчэ крыху пра абрад. Зазвычай на Пятроў дзень дзяўчаты хадзілі ў лес развіваць вянкі, якія былі завітыя імі на сёмуху. Кумаваліся, выбіралі сяброўку на год. Палілі вогнішчы, гушкаліся на арэлях, спявалі песні. Мы іх абавязкова яшчэ паслухаем, ды і паглядзець будзе на што. Пакуль жа зазірнем у студыю да Тані Коршук, якая запісвае пятроўскую песню пад наглядам нашага аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка. Петрова ночка, малюсенька, Не всходи солнце, ранюсенька, я ж молоденька,
Стоп. Давай сделаем еще один дубль. И, ну, поменьше подъездов. Ты можешь иногда вот менять вот это вот темп, потому что в этом немножко не туда ты уехала по мелодии. Петрова ночка, малюсенька, не всходит солнце, ранюсенька. Рашэнне аб будаўніцтве храма ў Шыпілавічах было прынята сінодам яшчэ ў 1734 годзе. У грамаце 1765 года даюцца указанні архімандрыту Свята-Траецкага манастыра узвесці ў Шыпілавічах царкву ў гонар Срэцення Гасподня і забяспечыць усім неабходным. Апошнія згадкі пра царкву тычацца 1929 года. У вопісе значыцца, што храм драўляны, трухлявы, але ў прыдатным стане. На званіцы 3 званы. У 30-х Срэцінская царква была разабраная. Старыя людзі ўзгадвалі, што тыя, хто разбураў храм, пасля цяжка хварэлі. Я
Вяртаемся з мінулага ў сучаснасць. Лічылася, што пасля Пятра лета ідзе на спад. У народзе казалі: прыйшоў Пятрок, а паў лісток. Заканчваўся Пятроў пост. А ў нашай студыі гуказапісу завершуецца працэс пераўвасаблення абрадавай песні. Давай, ровнее, ровнее, в ноты. Тому-сяму дай за вишеньку, тому-сяму дай за мысельку. Так, давай, здесь записали, переходим к бэк-вокалу. Пишем второй голос. Сначала слушаем партию фано, потом пишем. Хорошо? Ну, ты сейчас пробную можешь подпеть, если там... Угу, хорошо. Поняла, поняла. Можно отключить основной голос. Ну, вот это вот то, что мы записали, можно отключить, чтобы она просто не запуталась. Вось і застаецца ў мінулым абрад Пятрок на Любаньшчыне, а ў нас ужо гатовая новая версія абрадавае песні Пятрова ночка. Слухаем яе ў выкананні Тані Коршук і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Клімавіч і паназіраем за архаічным абрадам заклікання дажджу. Убачымся. Не всходит